эфир. І спадзяюся, што ўжо ўсё пайшло. Ну-ка, добра. Бачу, што нешта маецца, адзінае толькі дзе тая карцінка. Вось яна, прывітанне. Прывітанне мае шаноўныя ўсіх, хто далучаецца, усім шаноўным людзям, усім вольным беларусам, украінцам і гэтак далей. Карацей, усіх тых, хто падтрымлівае кантэнт на беларускай мове. Ужо мінуў месяц, калі мы апошні раз гулялі на ФВС. Я вырашыў, што трэба неяк усё ж такі разагнаць гэтую лімфу па сваіх руках, нагах і гэтак далей, правда ж? Ну і, карацей, наўпрост пазабавіцца. А што гэта? Што дзеля гэтага больш за ўсё падыходзіць? Ну, канешне ж, гэта будзе ФВС 4005. Так, зараз толькі знайду сваю трансляцыю. Знайшоў, я спадзяюся, гук ідзе? Сваю трансляцыю. Ідзе гук. Усё. Я гатовы, вы таксама гатовыя. Таму безадкладна ціснем да бою. У нас трошкі срэбра маецца, 6 мільёнаў 670. Ну, нічога, у пятніцу яшчэ трохі дададзім. Зараз пагляджу, што там у мяне на пятніцу запланавана. Так, на пятніцу. Будзем адпачываць пад музычку. Будзем гуляць на добрых танках, трошкі фарміць, карацей. Патроху, паціху будзем аднаўляць свой срэбраны запас. Ну што, як заўсёды у нас, калі што, серада. Так, а ці хто-небудзь будзе свяціць? Вось тут, а? Добра, добра, добра. Я табе дапаможу ў такім выпадку. Слухайце, чаму мне 25 секунд? Няўжо я там абсталяванне мяняў такім чынам, што... Хіба што так, у мяне тут не стаіць дасылач. Эй, ну хлопча, ну нельга так рабіць. Ты есть лепей свяці. Займіся сваёю справа, а я займуся сваёю. Адзінае толькі, каб гэты хлопец... Так, рынок Шаронта не поехал, а МХ-13-105 он злева. Центр мапы. Нехта яшчэ ёсць? Золотая? Не, нема. Ён адзіны. Так. 13-105. Наша задумка не удалась, разумеешь? Не пайшло, як кажуць. Ось тут ён, магчыма, з'явіцца. І мы яго трошкі тут прыжучым, як кажуць. Прывітанне ўсім, хто далучыўся. Раніца серады, што можа быць лепш, правда? Бо пакуль мы тут пагуляем, паграем троху. Ужо і сярэдзіна нядзелі, сярэдзіна тыдня ўжо міне. О-о, паглядзіце, у нас там праблемы. Houston, we have a problem. Трэба сустракаць гэтых хлопчыкоў. Я толькі не ўпэўнены, ці я адсюль іх бачыць буду, бо мне падаецца, што не. А яны мне па галаве напхаюць. О-о-о. Так. Давайте-ка вы, хлопцы, вяртайцеся. Ой-ой-ой. Цяжкія танкі застылі ў паўпазіцыі.
Мені треба ніяк усе ж таки микси знайти тут. СТБ. Не СТБ засвітив, правда ж? А ну покажися. Цікавий хлопець, чому він вирішив, що я не відкидаю його. Так, так. Один я залишився, о, добре, ВЗ-55 він засвітився. 7, та йоли пали, а во що я подлез. Ой, холера ясная. Добре, мені подається, вони зараз усі полетять. Я маю на увазі поплечника. Бо тяжкі танки як застили на той коробці, так і не шевеляться. Ні вправо, ні лево не рухаються. От борту. Оу, 1550. Досталося хлопцу, конечно. Йох. О, позицію зайняв Йох. Та виходь, забивай його. Ой. І гармату пошкодили, і все. І... Холера бляха. Стан повесили на його. А він не трапляє вже другий раз. Трапляє? Дивний чоловік. О, вицелив, нарешті звівся. Тільки трохи поздновато, ні? Прочнулися, гляди. Я не тільки зауважили. Молодці, молодці, що тут скажеш. Головку їх трохи не варить, мені подається, ніде там тормозної, як то, хамульцовою ваткостю забитые. Коли ты головою крутишь направо, коли танки слева. Успокойся уже. Господи. Ты туда глядеть будешь, тени? И он под КД выходит, уявить себе человека дурного. На что ты поехал вперед уже? Уже поздно. Так, 60 ТП. Топиться поехал. Дивные люди. Дивные люди, нема питання. Давай уже худший.
Цікаво, ці поїде у їх ЛТ? Гэты, одна з двох. Ось туди на гору. Щось ти мені підказує, що так. У їх хто? Ну, я беру мантикор. А у нас просто адлюстрування. Ну, давайте. Спробуємо. Куда ты едешь? Ай, блядь, ну конечно ты будешь тут стоять. Опс. Опс. Ого, слухайте, я не центр займаюсь. Не займаю центр. Бачите, скільки танків? Аж это Центуріона зловив. Так, що там 30Б хоче? Це нічого він уже не хоче. Лепі звістися, бо там мантикора була. Так, давай, висовуйся. І він висунувся. Але я його не бачу. Так, ну буває. Там у нас только один тяж сопротивляется Е50М без всякой подтрубки. Ну что, гэта хлопец, він з'явиться знову тут ці ні? Так, там 13-105 проїхав, правда ж? Вашого МХ справа по ланову за маяком. СТБ з'їхав. О, грильочка без нести. Да. Опс. Несподянка. Забойся на меня, ты что? Еще 5. Ой, блядь, я дурань. Курва, ёбаный дом. Где мои вотчи, а? Где мои вотчи? Отверни свою гармату. Это паскуда, негде там вылазить. Во. И просто меня разбираю.
Лепше б не звёўшыся. Так, чаму бачат не свеціць? Бачат 25, які стаіць на балконе, ён граля не бачыць. Собака, гэта 30Б мяне засвяціў, не? Ебер шыкоўна адгуляў. Глядзі на яго, не падстаўляецца. Я ўжо заебаўся чакаць. Падстаўся. Ой. Для хагляду не хапай, каб яго высветіць, разумееце? Я для яго шотну. Не поляцела. На жаль. Ну я пытаюся, чаму бачат яго не бачыць. Думаю, што бачат тут гуляе так добра, што ён нікога не бачыць. Блядь. О, гулец году. Гэта просто заціснуты хлопец, гэта таксама, ну гэта, канешне, атрымае зараз з усіх бакоў проста. Пум! Дакатаўся. Не, бачат просто кінуў гуляць. Пакрыўдзіўся на ўсіх такое адчуванне, і ўсё. Мінатошка наша тут яшчэ змагаецца. О, фош. Ой, гэта ты, канешне. Так. Нечто тут насыпали? Заберу. Поехали далее. Оу. Так. А першим часом я бачу, что патехи становятся ось сюди, и потом уже откатываются сюди. Ці едуть уперед. Давайте спробуем. Маю на увазі ось у гэтыя хмызы. Там есть камень, там есть хмызы. Там можно занять позицию, якую больш-менш бяспечна адгуляць. Что за пекло у сраца? Ужо горить? Так, со мной ВЗ. Ну, я сподіваюся, мы один одному не будем перешкоджать. Стой.
Ой, було б добре, коли б стріляв, слухайте, коли б трапив. Чому батшат не поїхав? Бляха, батшат там унизе, что ты забылся? Подсвети хоть кого-нибудь. А нічогосеньки не бачить. Воу, приехали, бля. Сука ебаная, блядь, отдай мышь, гульня. Еблан, блядь, ездить по низе там. Нихуя не бачить. Урода кусок. Ліпі трохи пофармить, чомусь з такими гулять ублюдками. Десятки, заебище. Хочу направо поехать. Где ты там? Да все будет добре. І він занадто високо вилазить, йому треба трохи сейвові гулять. Стрик. Треба хоча б тут поставити, максимум кого-нибудь сам засвічу. ЦСК наша. Ціна, бачите, у нас хоч і дві арти, але ніхто йому не допомагає. Кудись вони там не туди зведені.
тут у нас стоїть? Тігр. Чуєш? Допоможи сюди. Тобі ж не тяжко. ЦСКА уже стала мальшотная личи. Так, ее же тут. Ибо спочатку от засвету гуляем, или она нечто лезла вверх. Она отрымливала по голове своей дурной. Так, я опошнім часом бачу тільки ТВП і Вікерса. А ось третій хлопець хіба що від'їхав туди, правда ж, ні? Ооо, трапность якая. Обосраться. Заебись. Ну, СМВ поехала, ну, нехай. СМВ, так СМВ. Что, я буду ее перешкоджать? Не. Цього бачно тут чи ні? Не бачно. Там нерозбиральна стіна. Я вас не подставляюся, коли так вилажу. Так. Комусь наші зліва і не подохли. Уперлися у Льову з шаріатіром і все. О, Фош, ну мог би і трапить уже. Хоть ти бери блайндами його закидывай, бо він уже на другий раз тут був. На тим самому місці. Ой, сам не виходить. Ну, подставляє, ну де. ЦСКА махчиме ще там. Так, ЦСКА вже підтиснула. І вона вирішила підтискати. Так. В центр заїхали двоє. Ну, теоретично там можна було б під'їхати зсередини. Як ти летиш чудовно. О, там ТВП. Єбать його трапність. 3 з 3 він целив. Гуля. Что это за сдек таки только что был? Бачили, что я зводился у правый бок, я полетел влево. Собака бешеная, бляха. СМВ минус, супер, просто. Арта у нас, конечно, что треба. Это блайндом кинул. Ты еще у бои. Да ёлы-палы, что там такое деется? Давайте трохи почекаем. Треба було тільки покликати.
Так. 4 десятки, што з нашага боку, а з іх боку таксама. Па 2 ПТ. СТ і арта. По факце тут трэба ехаць у горад. Так, Центуріон чакае ўжо тут на нашых. Гэта кепска, бо ён мяне засвеціць. А ў мяне ў такім выпадку сюрпрыза не атрымаецца зрабіць супраціўнікам. Бачыце? Бляха, што з гэтай вежай маёю? А дзе ён там, слухайце? СТВ, ты не хочешь подъехать трошки уперед, а? Там для тебя есть добрая позиция. Ось там, так. Молодчина. Блять, ну что я тут? На нейкой смете наезжаю. «344. Ай-яй-яй-яй-яй. А чому так мало? Недобре. Ну зовсім просто. Невже каток поглинув усю шкоду? 4-3. Ну, я ще. 475, собака. Ти серйозно? Ось ти серйозно зараз? Яны просто б'ехали. Ви розумієте? У нас у центр, бляха, хоч і стоїть шобла йобаная, блядь, гэтых ПТ. Але ніхто не глядить на їх. Та йди ти у сраку, гульня, ти що це таке було зараз? Пиздец просто. А куди я йому трапив, що ніводної шкоди не нанес? Як це працює? Ой, блядь, тактика галактика. Центристы ебаные, блядь, яны там стояли, цікаво, что яны нікого не заўважылі, что гэтыя приехали, блядь, под обстрелом. Нават не засвяціліся. Я в ахуе. Я в ахуе просто. Калі я гулял на их месцы, мне по голову не пришло ехать звонку, дзе я упэўнены, што маецца і СТ, і ПТ варожыя, а гэты удвоіх паехалі, праехалі не засвечаныя ніводнага разу. Просто ў шоцы. Як гэта працуе? Просто вау. Ці ўлева, ці ўправа? Ці ўправа, ці ўлева? Улева паехалі.
Да рэчы, я ж не падрубіў. Т-49 у іх, так? Яшчэ нешта. Што яшчэ? ХВК. Одна маецца. Ай, не паспею, хуткасці не хопіць. 1000. На хаду 1003. Хо-хо-хо. Ён што, сёння маліўся камусьці там? Зеусу? Афіні, каму? 1003. Т-49. 6. О, ты класны. Ты класны. Там подціскай, не? Бо я адсюль скінуся, добра? Абаронца гэты. Як ён дзіўна едзе. Не ведаю, як вам, але мне такое дзіўна бачыць. Да рэчы, ФВХ перамагла. Гэта азначае, што тое, што там гэтым хлопцам вельмі пашанцавала, не спрацавала. Так, ці каго бачу тут. Так, ён кагосьці ўжо сустрэў, праўда ж, праўда ж. Нехта нас тут сустракае, але хто? Вось пытаннішка, правда? Нехта там фугасом па ему убіў па гэтым абаронцы. Хлопцы, а вы падкаціліся, а я бы укаціў. Просто ось так з гары бы кінуўся туды да іх, а вы мне дапамаглі, не? Чуеш ты? Сюды стань. А я не разумею, што трэба пад'ехаць сюды бліжэй. Цяжка, слухайце. Цяжка, цяжка. Ну, разом з адной толькі Су-130, ну такое. Это небяспечна, бо трэба, каб яны і сюды глядзелі. Вось, і сюды глядзелі. Абаронца наш сосед. Пасмок твой, я бы так казаў. Ты там готовы, не? Не готовы. Я поеду сюды, чуєш? Не, борщик зовсім ніякий. Цікаво, із 6 потиснувся під гэтый кут. Вонковий, так. І йох разом з ним. Ну, не, уперед я не поеду. Нават не просите. Бо я один. Я лечу, что один. О. Промазал. Памятаете, такое было в этих червяках тактичных. Цікаво, я його засвітив, бачите, бо він воротнувся. Хлопче, давай, ну, я не ведаю, як до тебе догрукаться, але мне продалася твоя допомога. Чоловік, а може ти мені допоможеш?
Прикрий, коли ласочка. Там із шостий підставляється, я розумію його. Цікаво, чи там буде хто-небудь ще. Батак подумав, що шапатак. То ще не святився, стерва не святилася, і кобра не святилася. О, кобра, максимум тут і буде. Бо стерва, хоча й за все, ось тут буде. Прикривати Т-30 і Су-130 ПМ. А може поїхав уперед уже ось тут, не важно. А ось кобра, максимум, вона була ось тут разом з шапатак. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, хлопче, ти що? Ніяких признаків, нічого не було, він взяв, просто поїхав. Ось це саме організаційний момент. Бляха, я його не пробиваю, ви розумієте? Гэта я поскуть. Треба вести йому у борт. Блять, він забив його. Пошансовало, что я ему сбил гуслю. Так бы он мне другий раз дал бы. Так, у таким випадку кобра це святилася. Не святилася кобра. Кобра jeszcze недзе тут. Давай, оборонцы, давай. Блять, ну это просто трэш. Это просто трэш. Я чомусь лічив, що хоча за все кобра буде ближей до нас, а стерва недзе там. Казалося наоборот. А коли стерву завалили, я подумал, что кобра все ж таки была на замку недзе. Тому и высунулся, ніби долбоёб. Оу, Прохоровка. Глядишь ты. Ну-ка. Так, Ебр полетел просто наперед он полетел. Я лежу на позиции. Мантикора на позиции, але нечто она не то робить. Серьезно? Ты упевнений, что он там? Ой, холера, я отсюда не бачу в этой... Там пам'ятається, там плот есть, где он может стать. Ну як? А, ну так, бо Єбер по центру. Ось так він і закатився сюди. Угу. Блайнди кидать
Калі тут такая вось прастора хмызоў. Не, мимо. Что там лечится? Что я на самом версе? Что мне здаецца, гэта лухтою. О, калі што, я б туды блайнд кідаў. Вось там вось адныя хмызы. У якія варта кідаць, а тут ай-яй-яй, проляцела над головою. Мантикора добрую справу зробила. Ось зараз мы будем тут трошечки стоять, так. Вызах буде подставляться, зразумела, яна нават у кішеню там трапила ўжо. А мы дзе? Дзе гэтыя хмызы? Ну что, грыля паспрабуем? Намацаць. Набой не ўзарваўся, таму халера яго ведаем. Так, ён фуловы, но... Оу, глядзіце, яны цяжкімі танкамі не паехалі на правы фланг. Нам трэба праціскаць. Нам трэба тут працы 3, 2... Добрали. Хлопцы, нам треба протискать, бо бронить зараз будем базу. Три, 2, 1. Блять, полетела бы куды, но трапил. Але трапил. Так, керпа их, треба усіх вытискать за тих позицій. А отсюда будем накидывать зараз. В этот раз не трапил. Мантикора отпустила его, правда? О, некая-то дивная подшвара Мантикора. О, чакай, мы зараз зведземся, табе дадзім троху. Так бы мовіць, по баскетбольному. Так, затрымайся дзе-небудзь, каб я мог патрапіць у цябе, не? Хочаш? Ой, будзе так вошкацца ўзад уперед, я яго ніколі не траплю. Трэба, каб ён зупыніўся. Где он тут? Оу. Мне так не залететь.
Мантикора, блядь. Ти просто... Як ти дозволила сюди заїхати, вовремя? Куди ти поїхав? Він по хмизах поїхав висвітлять. Хто, де? Чому? Навошта? Тут самі собі будемо світити. Так, отрымливается. Ага, ага. Супер, супер отгулял, супер. Я еще 10 секунд перенабиваюсь. А ну стой. Дякую Богу. Так, ще ось готові хлопців забити. Бо він повзе до моєї позиції. Реакция просто. Ой. Так, тим часом 9-6. Блискавица. 8-7. 6-5. Да блядь, да ёбаный рот. Да кольки можно? То не полететь, бляха, то ніхто на каток поставить. Да як так? Где гэтая блискавица? Она не высунется, правда ж, не? Валера, разбери. Арта, засталася арта ворогу. Чекай, зараз приїдемо, розмовляємо. Что за 3D стиль? Не цікаво. Давай далі. Мені лепше 3D стиль. Все ж таки чыгунка рубить. Паровый тягнік для гэтай ФВшці. Гэта найлепшы 3D стиль. Як на мой погляд, як на мой густ. Так, усі десятки, ці варто їхати у центр, ну, магчыма насамрэч. Бо там мені огляду не хопить, я занадто високий, мені будуть пробиватися до сюль.
Рыначаронте. Рыначаронте. Кажется, он танк. Але часом бачу доволі часто вже апошнім часом в рандомі. Ці його ніяк підвисили, ці що там було у їх. Так. Два 6-0. Так, там никто не подставился, нет? Глядите, у вас там тест ЛТ. 2 из 4. Давай. А, ее не тот. Так. Что в таким выпадком будем тут робить? Наша зната пассивно гуляет, на мой погляд. А вот есть 4. Зводжуйся, чакай. Ну, 446 лепш за 0. Він такий, він мене підбив, треба його тут почекати. Чого зараз перенаб'юся, я виїду, тобі ще дам. Ти мене тільки почекай. Я ему 446, не, мне 479. Ну, такий собі розмін. Так, я гляжу, я уже центр амаль что заняли. Ведаете, мне подается лепей зайти будем. Па-па-па-пам. Так, лепей будет сюда съехать. ФВХ там стоит у их. И не засветила. О, Т-57 появилась, супер. Конечно, наши отлетают. Ой-ой-ой. Собака, ты погляди, ну. Не пробил. 210 кольки у меня. Пробитье 230. Чему не пробил, цікаво? Еще 10 секунд. Еще 10 секунд. 4, 3, 2. Знову не пробил. Да ну, бля. Ці будуть кидати ніякі артобати, ці ніхто. Ніхто нічого не буде кидати. Ладно. Так, 8. Это добре. Где? У центра стою, так?
Ну, или что злева. Поедем налево. Пакуль доеду, будзе 2 набоі. Магчыма, іх і прыстрою адразу. Бурасик, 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 карасик. БЗ, Эмиль. Ну, конечно, мне будет тяжковато тут с этими тяжкими танками. Бо их надто уже моцные вежи. Тяжко будет пробить. А наши тяжкие танки тупят. Яны тупят неведомо чего. Тут только Т-44 з'явився. Ну, где вы там тягнетесь? Давайте у троих, тут и не ведаете все. Что я его не зауважил. Давайте, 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 ну худшей. Эмиль уже тут. Так. Так. Чуєш ти? Став він тут з Т-44 перестрілюватися. Бум. Шикарно, правда? Вже полетіла. Це було б добре, а так? Отступи оттуль. Дурний ніки. Так. І благо було б допомогти нашим тяжким, але безсенсовно. Вони вже повилазили, отримали і пруться у зад. Перекат. Ці хлопці наші бачать, але нікому це не потрібно. Дякую Богу, мне хапило. Мне хапило альфи, мне хапило набою. Так, супроть кого я тут буду? Что меня Лора напужала. Так, тим часом, слухайте, ні, мені треба отсюль звалити. Мені треба отсюль звалити, бо бачите, тут недобре задумали. Угу. Ёб твою мать, Иткуль, як? И он что, тут? Амаль что под носом? Неподобное на то и было, что кабьон был тут под носом.
Лорасу 130, що воїни стоять там. Поглядите, так, сапраўды ім быў тут пад носом нужно. Лічы, што побач. Там у нас на базе уже Бурасик господарить. Уже никто падать не собирается. Ой, як гэта у вас атрымліваецца, а? Той самый момент, пакуль я не ў пазіцыі, яны праязджаюць. Тры, а у цябе колькі набою? Калі я не памыляюся, 3, правда ж? Добраў, дзякуй Богу. 40, мне 30. 30 хп, якія я ў яго забраў, вылецела яшчэ альфа. Гэта добра. Цікава, дзе Фердинанд? Во-во-во-во-во. Приехали. Веха, ну давай, добрый бойс, пробіццём, каб было. Не так, як минулый раз. 3 разы у оранжевую зону і ніводнага пробіцця. Ой, каб было пробіццё. 3 запар на 2000. Было приємненько. О, як. А я хочу налево. Я не ходок налево, але я хочу налево. Трохи дзіўная сёння музыка грае. Дыц. И все такое одностайное, надокучливое, я б казаў нават. Так, ці варта паваліць гэта дрэва той бок? Магчыма. Бо магчыма прыйдзецца бараніць базу, а тут можа нехта стаць, каб свяціць, правда ж, правда ж. Так, ФВХ і Вікерс. А яшчэ хары. Што я магу вам сказаць? Не варта туды ехаць, бачыце? Менавіта з-за гэтага. Гэта калі што я пра тое, што ФВХ атрымлівае зараз ужо па галаве. Бо наша ЛТ не паехала сюды. Куды ты полетела? Не могла ты трошки униз?
Чому ти трошки вверх полетіла? Так. О, прочнувся наш єбр. Добре. Не, ну ворожого єбра, коли я заб'ю, то це буде просто професіоналізм 80-го уровня. Вікерс 0. Готовы. Криптоніон. Ого, поглядите, хто там у нас. Ну что ж, будем шакать, покуль наши хоры, ФВ хай не отвалятся, а потом уже приедут. Что? А, блять. Дыры-дум. Давай, Криптоніон, святи. Ага, мне такое отчувание было зараз, что мой набой летит медленнее, ніж гэта ось. А вот и отъезжает от меня. Не, по ебру стреляется не такое себе. Это уже зусім здек на ФВшце. Чем там ездить? И он поехал сам добирать СТРВ, ты дурнете что? О, нарешті залетело. А я уже подумал, что и он так само отвернется. Як і єбер. Навошта ти туди поїхав? Ну, хлопче, ну. Там є ще й леопард. Ой-ой-ой. Так. Не, леопард зовсім не угодить. Так. Харі світить, ФВХ, на що я наїду оперед, я не розумію, бо маскировки-то нема. Ой, так, хлопці, його висвітять. Ворожий єбр. Пока что мы зауважаем тут. Только ебра ворожего. Наш ебр мы зашився. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, він повинен знову отсюпай з'явиться, правда ж? Не. Ну що, наш єбр буде його пошкоджувати чи ні? Ты заебал, реально, блять, уже просто. Супер. Питання нема. Ворожий ябр перегуляв 5 танков наших, разумеется.
Супер, супер, супер. Як же ж гэта бесіць? Чекай, что это у меня за задача такая тут висит за... Боже, пошкодить полову команды, блять. Вось гэта супер. Чому я одразу не змінив її, не розумію. Что у нас по огляду може бути? Може бути трошечку. Ой, ну давайте. Бо інакше я не ведаю, як тут адгуляється. Треба ж їхати підтискати ось гэтую гору без огляду, я там на нікого не убачу. Кепсько буде і з перенабиванням, бляха. Ой-ой-ой, якщо мені ж тільки насвячую. Це єдине, що вдасться зробити зараз. Ну так, я, конечно, засвячу, але усім буде похуй, тому що? Тому що на адстрел ніхто не поїхав, глядите. Бачите, що я на гэтым фланзе один, на мінімапі. А я один. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. ПТшек, одна ПТшка на всю команду у супротивника. Вона у нас вовле нікого. Може тільки у борт. Добре, пошанцевало. Ой, боже, хто він мені під калібром голдовим спробував. Это было, конечно. Вельми ризиковано. Центурион, магчыма, ён да мяне пад'едзе. 705 да главное не поедзе, он будзе там тусаваць сваімі булакамі. 122 ТМ заняў тут пазіцыю, праехаўшы. Бачыце, як кепска ляціць без абсталявання. Оу, вот это было добро. А Центурион до меня не подъехал. Свечусь, не? Цікавий хлопець, крутий.
Не паляцела, але Центурыён яго паціскае, бачыце? Цікава, ці ён бачыць яго. На Центурыён і не павінен быў бачыць. Рэнтгенам. Усё, 10-0. Блять. Як гэта працуе? Халера вас бяры. Поехали, что тут робіць яшчэ? Фаза. Не фаза, а ФКшць. О, пакуль звядуся, ды яшчэ трапіць трэба. Бессэнсоўна было гэта рабіць, трэба было далей ехаць. На арту. Але там Центурыён. Тым не менш, 1000. Сам накидаў, 400 яшчэ насвяціў. Больш-менш. Больш, чым 0. Менш, чым 2000. «15-0. Як вам? А? І пры гэтым адгулялі 9 хвілін бою. Оу. Вяртаемся на паваху. Так. Ну, мне здаецца, вось што можна зрабіць. Па-першае, мы станем па цэнтру. Так, 25 секунд. Ці хопіць мне переганбіцца і кому-небудзь шкоду нанесці. Тым, хто будзе выстаўляць толькі галаву сваю там, кантралюючы цэнтр з варожай каманды, то на тых, канешне, хопіць. Калі што, потым перанесемся на цяжкі фланг да цяжкіх танкаў, працей. Так, 13.5 поехал. Голодно слухайте, каб наши ЛТши не перешкоджали, не перекрывали ворожих ЛТшек. 3, 2, 1. Ой, блядь, сука. Як же ж ты бесишь, гульня ебучая. Ну чаму ты полетела уверх? Мне уже так тяжко было подгулять трошки, ну. Где там гэты леопард? Да, он уже тут. Так, наш хлопец стоїть, добре стоїть. Спробуємо допомогти. Ще раз. Ёсь трапляння. Нарешті. Боже, ну як давно не було прибиття. Вы что, ВЗ-55 тут? ВЗ-55 приехал сюда? В центр? Что? А ну выходь сюда. -1. Кажу -2. Так, тим часом воду у нас порвали. У нас порвали воду, і треба неяк буде їх сустракати тут. Ай-яй-яй-яй. І благо було б, як засвятили когось відсюль, з центру.
Бачите? О. Поздновато тільки. Бля. Як ви це робите? Вітання, Анюта. Ну, сьогодні тихо буває. Чого з гэтым не зробиш? О, ВРВ нават прийшов. Привітання тобі. Холера, бляха, я свячуся і його не можу засвітити. А ну чекай. Треба ось сюди їхати. А у їх ніхто тут мається. Блять, ну як это бывает, что я ніякого коловика я не пробил, ну. І ні кроплі йому не нанес шкоди. Як так? Як ти долучилася, то одразу 5 чоловік. Одні кулі взялися. Привітання усім. Ага, зараз буду чекати, покуль ти до мене доїдеш ти. Ні, він дочекався. Уявіться собі. Ви розумієте? Його не откидали, мене откидали. Ёб твою налево, мать, да блядь. Что за поплечники инвалиды, а? ТВП стоит, 13105 стоит, 2 арты стоит, ніхто. По хуям усім. Привітання. Супер рандом. Як справа ВРВ? Нешта ти зусім заграз у своїй праці. Праця йде. Анализ чек-репорту. Все по коле. Так, десяточки. Поедем налево. Что у нас на завтра? Будет что с тобой, Тинен? На пятницу? Не, мне четверг и вторник. Лепей так плановать. О, 3 танки только на гэты фланг едзе, ну такое собі. ВВХ перемогла, гэта і так было зразумела, што перемогла, але... Шкода, ты 50 стала на позицию ПТ. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, калі не, то трэба будзе прыдумляць. Добра, зразумеў. Няўжо нікога няма з супраціўнікаў?
Industry Standard так, учора закрыў даволі хутка, там было 2 задачы, яны зусім былі кароткія ў сэнсе таго, што Лёва і Йох. Вось, і круцей там за гадзіну 2 зрабіў задачы і такім чынам закрыў. О, 3 ТТ у нас тут. Ой, цяжкіх танка ЦТ. Ды яшчэ нехта там ось вошкаецца на адстрэле. Зразумела. Блядь, ебучая хмыза. Не, гэта хмызу ўвогуле не баронец. Так, ну ты падаць не збіраешься, правда, ТВП. Ты ж будешь стоять. Так, шар футюр. Мимо. Вось цікава, а куды я трапіў першы раз? Бо я ж не прабіў, правда? Пры гэтым мне падалося, што набой трапіў у НЛД. Ты дапамагаць будзеш ці не, ёлуп? Пастаяў чалавек, паглядзеў, паехаў сабе па сваіх справах. Да холеры танков едет у нас налево, а? О, пол команды. А ну-ка, Blind. Цікаво, ці прилетить у отказ. Воу-воу-воу. Усі трапили. 3 трапляння запар. Бах-бах-бах. Мінус єбер з нашого боку. Так, концепт. Я на твое место поехал бы на зеленку. Мне подается, у тебя навык уже выбора нема. Сколько там по ПТшек? А нет, там хапайство, там леопард мается, кто там еще? Стандарт, кто это? СТБ.
Ну давай, сюрприз. Хе-хе. Такое здарається прожити. Що ти? Нічого не поробиш з цим, ну. Ты засветился чи нет? Концепт. Чему у тебя стреляли? Эй, чекай. Курва, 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 курва. О, дякую Богу. Ласом ліпів. Цікаво, він був під самим носом і зник. Ось я там маскировку хлопця. Просто був під самим носом і зник. Ти куди глядиш? Блін, дуранейки. Бум! Готовы, хоры готовы. М, 1875. Боже ж мой. Человек ехал с надеей. А тут такое. Ось гэта свинство. Бум. Концепт малайчыны, слухайте. Малайчыны яшчэ якая. Ну зараз би, слухайте, ці СТБ, ці концепції Леопард, ось на зеленку урваться до їх. То ми б, конечно, 5 гармат розібрали б в эти 2 танки. Але не хвалюються. Леопард шотний. Магчима. СТБ лічиш, що так само. Ага, ось він. Єбер тут. Єбер ось тут крутиться. Цікаво, де ось гэтый хлопець. Хто там був яшчэ у нас? Бо я не бачу на мінімапі його ім'я. Ось він, об'єкт 140. Ой-ой-ой, яшчэ об'єкт 140, так? Два 6-8, мне благо было б дапамагчы, ведаеш? Цікаво, ці гэта хлопець наверх поедзе, ці ён будзе 268 добіраць. Будзе добіраць, добра. Для мяне гэта добра.
Ой, дзякуй Богу, падпал. Дзякуй Богу, падпаліў. Каб не падпаліў, было б крыўдна. Ён бы мяне забіў. Так, канцэпт, хлопча. Мы з табою ўдваіх засталіся. І насамрэч гэта кепска. Кепска, бо... Халера, бляха, я тут заціснуты застаўся. Ведаеш, мне б адкаціцца вось сюды. Супер. Супер. Тое, што з табой знішчылі, гэта супер. Мне б сюды на зелень, уніз дзе-небудзь, разумееце, бо тут з гэтых бакоў мяне дастануць. Курва, я без канцэпта застаўся. Нічога не зробіш. Тут нічога ўжо не зробіш. Ваншоты толькі раздаваць, але леапард... Ён не дурны. Ну что, паспрабуем леапарда спаймаць, правда ж? Пры гэтым не атрымаць нічога ад грыля разам з ВЗ. Тое, што захоп, гэта добра. Гэта лепш. Адзінае пытанне толькі, дзе гэтыя хлопцы? Так. Холера. Холера. Так. Ну что, так будзе захоп рабіць і як? Хто гэта можа быць? ВЗ-ха? Адзін хер, што ў ВЗ, што ў грыля, у іх агляд лепш за мой. Высоўвацца на іх гэта самазагубства. Самагубства. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, як мне пашанцавала зараз. Ладно. Дабірай, нягледзячы на тое, што альфа не вылецела. На жаль. Тут уже нічога не зробіш. Альфа не паляцела, ды пры гэтым пры ўсім. Супраць ВЗ, які стаў на захоп, таксама нічога я не зрабіў. Бо агляд у яго больше за мой. Вось, ён бы проста мяне чакаў. А часу у мяне аб'ехаць яго б не хапіла. Майстар! Воу! Віншую сабе. Майстар, нават альянс 12 выкананы. Чакайце, наступны, давай, наступны. Нягледзячы на паразку, у нас майстар. Блайнд залетел. Ай ты мой родненький. Памятаеце ў пачатку? Мой першы стрэл, гэта быў блайнд. 11к. 11к. Прыемна. За блайнд прыемна. Усё астатняе неяк так, а вось за блайнд вельмі прыемна. 798. Што? І мне блайнда дадалі? Як гэта? Чакайце, а чаму? 798 пунктаў досведу, правда? А куй майстар? Чакай, я нешта згубіў па наліку досведу? Гэта зразумела, гэта больш за ўсіх шкоду ў дваіх камандах, правда? Дзе яно, чакайце? Закрыць гэтае
Так, у двоих командах больше за всех. А вось майстер за что? Не можешь быть, что как 798 досвіду. Холера. Ну ладно, ну ладно. Но все равно приемно. Давайте поглядим, что там написали. Фартануло. Есть троху, ну. Не, что это за алфавит таки у меня? Это российский, не, это не то. Кто там еще? Красава, 11к. Посыпались. Посыпались. Звичайно, говняками закидывают. А тут. Віншавані ніякі. Приємно. Давайте далей. Потом выкладу особным роликом, чтобы люди подивились. Калі б гриляда браў, калі б альфа хоць троху бы вышэй была, там 15 хп у яго засталося хіба што, правда ж? То можна было б яшчэ спадзявацца на тое, што там тыпу у ВЗ ён будзе глядзець не туды ці нешта падобнае. Бляха, малая карта. Ведаеце што, я сюды стану. Я сюды стану і буду і па вадзе працаваць, і па заезду. Ну и, конечно, пашанцавала. Пашанцавала ў тым, што гриль па мне не трапіў. Памятаеце, у канцы самым. Гэта надта моцна ўжо адыграла сваю ролю, што дадатковыя 2000 шкоды. І сёмае, усё. Карацей, яны не паехалі. Добра. Ебра здуе наўпрост. А мы сюды давайте станем. І троху воду прикрием. Мне тут падабаецца гуляць, па-перше, таму, што я ваду гляжу. Так. Гэтыя хлопцы, якія тут вошкаюцца, яны далёка, але можна трапіць. Таксама вось адсюль можна, бачыце, па гары кідаць. Ебры не дабралі. Ах, вы курвіскі. Ебр застаўся жывы. Ой, ну што зробіш, што зробіш? Так, хлопцы, вы будете подставляться ці не? І сёмы там, іншыя. О, Мінотавра зараз з'ядуць. Зараз з'ядуць. Давайте спробуем сюда кинуть. Там мне перешкажает скала. Боже, и воду мы изливаем. 925. Ну, зараз він буде бояться мене, а мені треба сюди. Не глядячи на то, що... Так, фош-Б добре зрозумів. Фош-Б зрозумів, їдемо удвоїх. Я нечто поспел зробить ці ні? Давай. Не. Гэта не тое, што я хацеў зрабіць, гэта замало. Ну, зноўка, аранжавы, гэты памаранчавы колер ён не дае пробіваць. Бачце. О, пробію.
давай, ховайся. Молодчина. Блять. Навошта зводиться? Так, 38 секунд. Хлопцы, треба неяк. Блять. Нехто засвяціў гэтую фаваху. У Фашаба, я так разумею, добры агляд быў, бо ён яго бачыў. Ужо адзін застаўся на гэтым. Цікаво, я проб'ю? Ага, не. Ці ён там? Ах! Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ну, не пошанцевало, не бывает. Там 60 ТП трохи подставився, але... Ох, як он вчасно з'їхав, а? Ну просто, бляха, что это за зорка такая несчастливая? И там еще 60 ТП мається у їх, ай-яй-яй. Так, пакуль что контролявано. Плюс-мінус, але контролявано все. Головне, тільки каби з ТРВ засвітилася. Да ёб твою налево, куди ти летиш? Просто улево кудись. Тут треба сховатися. Будем, бо 430. Життя нормальового не дасть. 3, 2. А где ты, хлопче? «727. А, я один застался. Правда ж, правда ж. Ну, так ці інакше все равно була б поразка, пораження. Так, досвіду мені хапає, треба тільки зараз резерви подрубити на екіпаж, да й на гэты, на вольний досвід. Давай, давай, хутчэй. Так, екіпаж. А, на вольний досвід же нема. Ну і ладно. Ну і нехай. Так. Ці варто становиться сюди на оборону, ці лепей під'їхати туди. І у прокат поспробувати дати. Мені більше подобається ідея з прокатом. Бо коли що, можемо там допомогти нашим тяжким танкам, їх кольки 3 усього, бачите. Было бы добро, конечно, коли прокат где-то засветили. А ну прошнися. Так, эту будыню треба завалить. Добро. 13-105, добро. Поехал, молодчина. Супер. Головне еще нам поспеть на позицию себе. Так, я бы тут, Так, а что мы можем представить ему? Косую гармату? Не.
малайчына, вось гэта ён добра зрабіў. Адзінае толькі з-за таго, што ебр тут, я ўжо не паспею прыкінуць у праезд пракаткаць. Бо 13.105 не будзе свяціць, правда ж? Так і ёсць, так і ёсць. Так, у такім... Боже, колькі тут лтэшак у нас, а? В такім выпадку, што мы можам зрабіць? О, глядзіце. Добра было б, каб яны вось асмялелі і паспрабавалі сюды пракаціцца, а? Так. Пакуль што я бачу па мінімапе, што перавага ў нас. Па пазіцыях усяго астатняга. Адзінае, што... Бач... Вось гэты, вось. Это я падняўся ўверх. Ага. Так, тест ЛТ. І гэта пражэта мяне свеціць, нішто сабе. Мяне пражэта свеціць. О, як? А я нават не ведаю, што так можна так. Як гэта хлопцы высвеціць, а? Ён недзе тут. Нет, 13.105 ты, конечно. А, вот он где выходит. Так. Ну. 696. Па ЛТшце на 696. Ёлы-палы, бляха, вось гэта ў мяне ж бан. Ладно, трэба будзе ведаць. Ні халеры тут не трэба рабіць на гэтай ФВСе. Бо інакш проста вынішчаюць. Але з правага боку ў хмутах таксама не было што рабіць, таму што там прыехалі толькі ў сховішчах супраціўнікі былі, не падстаўляючыся. Трэба было да цяжкіх танкаў ехаць. Вось што трэба было зрабіць. Узяцца ўлева і, не падстаўляючыся пад пражэта, проста праехаць туды і лавіць. Яны падстаўляліся і не выходзілі на нашых. Нашыя наносілі шкоду, я б таксама наносіў шкоду. Так, мы ў топе. Ну, але ў сэнсе супраць васьмёрак. Усе васьмёркі і мы васьмёрка. Ці варта ехаць налева? Ці можна тут пастаяць? Нешта мне складана адказаць на гэтае пытанне, ды распавесці, як правільна зрабіць. Поехали налево. Може, подтиснем кого.
як тобі тяжко, а? Медленно ти мой танчес. Так, о, добре. У їх тут 2 ЛТ. Это добре. Лінкса ми можемо забрати. Коли добре спробувати, у нас є ПТ доволі шмат, слухайте. Один тільки ось кабалте не перешкоджало. Угу. Розмінірували трохи. Ти як, бляха, так далеко стрелив і сплешем зняв гуслю, да? Ось гэта, бляха, артоводы. Непереможные. Нормально. Инициировал, задоминовали, перестреляли, не глядя на то, что мой стрел был по елце раўняных. А на увазі другий стрел. Перший он залетел. О, зараз і пантеру знищим, дурасик просто. Слухайте, у їх гэта арта кидає так? Что за арта? А, ну СУС-14 1. Магчыма. Часам гэтым, хто гуляць на гэтай арце, ім там нармалёва так подкручваюць. Хлопча, як ты тут? Справы? Маешся? Схаваўся раку. Схаваўся. Ну, бача 12Т павінен дабіраць яго, калі што. М40-43. Калісьці была непераможная арта. Што, бачат не дабраў? А як так? Чаго забракавала? Там заберуть их у двоих. О, вось гэта, ну, конечно. Фердинанд же ж, ёпта мать. У яго броні, калі вы не ведалі, там столькі броні, што, бляха, Т-110-3 будзе зайздросціць. Ты что, до меня тваром развернулся? А где наши такие поплечники, какие ему в спин повинны накидывать? Нехто знішить його, не? А то мене трошки так хвалює бягучий стан. Ну, залетіло, добре. Єбер нешта там засмутився, Фердинанда не забрал. Ну, гэта однозначная перемога. Так. ФВ. Давай. Може ще один бой видам. А, добре таке. Магчыма не на 11к, але каб было весело, а? Такое даже нават 8к мне б хапіло. Просто ось так. Лёгенько, з прабіццямі. Я пам'ятаю, калісьці ўвогуле толькі пачынаў гуляць у гэтую гульню. Прокачивал першую галіну тэхнікі, гэта былі нямецкія цяжы, Е100, так? Але калі што Е100 я выкачаў толькі праз 7 гадоў. Бо, ну вось такая інтэнсіўнасць гульні ў мяне была. З гэтым нічога не паробіш.
Так, я поеду направо. Я люблю, калі што, з тых мызоў гуляць. Я ненавіджу гэтай вось пазіцыі. Але, можа, прыйшоў час нешта мяняць, бо ў мяне хуткасці няма, маскіроўкі няма. Паехалі налево. Магчыма, пашкадую, магчыма, не. Карацей, дык вось, калі толькі пачынаў, так, вось першая была галінка, гэта суперцяжкія танкі немцы, Е100 канкрэтна, а другая была цяжкія танкі савецкія. І, калі не памыляюся, у мяне дасюль няма дзесяткі савецкай. Дык вось, на КВ-2, я памятаю, ехаў. Мапу гэту ўжо вывелі, калі што, з абароту, з World of Tanks, так? Але памятаю, што там была такая магчымасць, калі уехалі ў раз'езд, мы бачылі, што супраціўнікі едуць праз мост. Вось. І там неяк так раз'язджаліся побач адзін аднаго. Карацей, у чым прыкол? Прыкол проста ў тым, што едучы на КВ-2, я бачу, што едзе ОІ, калі я добра памятаю, так называецца японскі цяжкі танк, звышцяжкі танк. Вось. І проста з вертухі, я не ведаю, там на паўсвету было зведзенне, больш чым у бабахе, вось. Напэўна, у разоў 10, як зараз. Я проста яму залятаю ось менавіта ў тую кропку, дзе ў яго там 60 ці колькі браніравання. І бах! На ўсё ХП. Карацей, чалавек атрымаў ваншот на першай хвіліне гульні. Гэта проста было неверагоднае нешта. Так. Ой, я не хочу так. А можна так нельга? А можна? А можна не можна? Так, наши цалкам не поехали святить. Разумеете? Я стрелил ОЛТ, а там была ПТ бортом. Ну, ось так ось. Хто святить буде, а? 4 ПТ-хи застили на лінії, бляха. А. Шагають невідомо чого. Чого чекаємо, хлопці, а? Нейкий трек подобный на гэты 30 Seconds to Mars. Памятаеце, там гэты Джаред Лето спяваў? Надрыўна. Блять. Холера тебе бяры. Няўжо ты не могла паляцець нармалёва? Алексей, прывітанне табе. Hello, ты уже по гэтаму, по-голландски пачаў вітацца з намі. Ломаем кабіны. Ну, дарэчы, у меня быў бой не так давно, на 11 000. Калі табе цікава, то можаш знайсці. Не так давно, это можа 2 боі, 3 боі назад. А так, конечно, все ж залежыць. Такія былі баі, што ой, лепш ніколі іх не бачыць. Як твои справы? Як там, ты катаешься, ці уже забраў ужо свой груз, ці яшчэ толькі едзеш за ім? Коллега, бляха, ну некому подъехать з наших, каб посвятить. Може тут их музах ніхто будзе, не? Не, не будзе. К-91 подціснув, Мантикора невядома дзе. Мантикора невядома дзе будзе стаять, Т-54-1 таксама. Ой. 11к шмат. Так, калі не памыляюся, гэта нават быў рэкорд па аккаунце. Бо дагэтуль у мяне быў рэкорд на Т-110Е3, там 9к было ці колькі. Там просто увесь тут... Бляха.
Поехали. Увесь суд заключаўся ў тым, што спачатку блайнд даў амаль што на 2000. Я нават не ведаў, то бок я скончыў бой з 9к. А потым, калі вынікі ўзніклі, я такі, ні халеры сабе проста блайнд заскочыў. Прыемна было. Ну і там сітуацыя такая, гэта калі што было паражэнне. То бок мы прайгралі гэты бой, тым не менш мы і страдалі за яго. Так, зразумела. Хлопча, твае ў цэнтры дамінуюць, што ты тут робіш на гэтым фланзе? Паскуда, трапіла. На табе, ой, на 300, ну... Каб ты трактарыстам зрабіўся, паскуда. Так, К91 по центру, я тут. ТС-60, ну, дзіўны хлопец. Як ён все ж таки яго б'е, слухайце, безадказна. Безадказна ў сэнсе таго, што ён яму наносіць шкоду, а яго адказ не атрымлівае. О, зводзімся. Добра. Зараз пад Парыжам. Ужо пад Парыжам! Ужо наступны праект буду грузіць мікамі. Чакаю, пакуль высохне. Давно з'явілася крыху часу на стороне, пакуль вдома качну ягу Е100. О-хо-хо-хо! Красавчик, як кажется. На 7К першы бой на Е100. На язе. Мне яе яшчэ нема, але буду качаць рано ці позна. Ну, в гэты раз не трапіў, ладно. Адзінае, што мяне зупыняе ад ягі Е100, гэта тое, што яна вельмі медленная. Так, чакай, ты куды, хлопча? Ну, памажы. І кінуў мяне, паскуда такая. Ладно, поехали назад. Правда, мне тут нема што рабіць на першай лініі. Супер, слуха, але ж сабе носіць. Учора там, сёння там. Жадаю, каб ніякіх табе пратэстантаў не было на падарожжі ў Парыжы. А то зноўку нейкія там будуць. Як іх чакае прафсаюзы. У іх жа гэта нармалёва. Бунтаваць супраць улады. Я, калі што такое падтрымліваю, так і трэба. Але, калі ты проста жывеш сваё жыццё, гэта трошки перашкаджае. Я турбіну туды ваткнуў, таму круціцца больш-менш спраўна стала. Ну і да гэтага яшчэ і пракачаеш яго поўнены, як яго, мадэрнізацыю. Там таксама ёсць модуль на тое, каб круціцца на месцы. Ты дзе ён там, а? І знік. Сабака з'явіўся і знік адразу. Так, хлопцы, хто свяціць будзе? Усе стали поза спинами. Готово, уже нехто заехал. О, у троих нават заехали, ёлы-палы. Но, мне падаецца, тут нема чаго рабіць, трэба ехаць. Ага, ты тут.
А я один? Не, я не один. Я з артою. Эх, просрали бой. Один раз трапіў на пратэст трактарыстаў пад Барселонай, так збольшага спакойна, галоўнае вялікі аэрадамінат, старацца ўсё будзе добра. Ну, досвед не прап'еш, як кажуць. Табе ўжо здалёк бачна, дзе, куды і як ехаць. А куды пасля Парыжу? Павязеш гэты груз, медыкаменты. Так. Тут ёсць такая спакуса стаць вось на гэты ўзгорак і даць камусьці ў борт. Але спакуса заключаецца ў тым яшчэ, што у адказ можна атрымаць. Да, ад мяжы з Бельгіяй па Францыі, зразумела. Такі заказ плюс-мінус на адзін дзень. Так, ебр едзе, слухайце, магчыма атрымаецца нешта. Надзей не было стаць вось тут. Але хочацца. Хочацца. Ну што, ебр, ты бачыш кого, не? Ты паглядзі. Ну ты паглядзі, ён адразу мне выбівае кагосьці. Ой, блядь, гэта рандом. Я ж кажу, бляха. Пагуляў, правярай. Здароў, вожык, здароў табе. Прывітаннем. Бачыш? Ось так вось бывае на гэтым гаўне. Просто прыедзеш у пазіцыю, табе просто напіхаюць поўную сраку гуркоў і не ведаеш, што з гэтым рабіць. І салат не зробіш, і ў слоік не пакладзеш, разумееш? Гэта той выпадак, калі прымаўка. Калі вам жыццё падкідвае лімоны, зрабіце ліманад. Яна не працуе тут. ПТО, горш з артаводаў. Не, як ты увогуле пасмеў такое казаць? Не ўсе ПТ-воды горшыя. Ды ва ўсялякім выпадку, ўсё ж залежыць ад чалавека. Гэта ж не дае табе, так мовіць, апраўданне нейкае, што там па хмызах шкерыцца. Дзевяткі, паехалі на правы бок. Туды. Я кінуў танкі праз кусты страляючы проста, а не праз арту. Вось яно што, дапяклі цябе. Не, зараз усё ж выраўнялі. У тым сэнсе, што маскіроўку падправілі троху, так? Дадалі модулі спецыяльныя для ЛТ, каб яны высвечвалі праз хмызы. Вось. І, карацей, з хмызоў вельмі цяжка страляць. Зараз нават тая імба, якая была, магчыма, там гады 2 таму, СТРВ С1, напрыклад, ці як яна, стерва 103 10-го ўзроўню. Ім нават з маск-сеткай ўжо цяжка. Ужо не так. Так, паміналася. Бо яны пасля страляніны, калі ў ЛТ маецца вось гэты модуль, прасвечваючы кусты, як ён, камандзірскае абсталяванне, ці неяк так называецца, то яны засвечваюцца. І ўсё. Пішы прапала. Але пры гэтым ёсць магчымасць гэтую СТРВ-ху пракачаць настолькі моцна па маскіроўцы, пры гэтым згубіўшы ДПМ, мабільнасць, і ўсё астатняе, як ты разумееш,
то ў такім выпадку маскіроўка будзе прыблізна такая самая, як у LC90. Вось толькі ў гэтым выпадку будуць нейкія праблемы. Але ты сам разумееш, калі ў цябе маскіроўка максімум на гэтай тэхніцы, то ну што ты будзеш настрэльваць кожны бой? Амаль што нічога. Як ты проехал? Ну, а ну вернися. А ну подставься. Давай, солоденький борг сюда. Хто там был? Ой, ой, як полетело. Ой, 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 ой. Холера, розбери. 3 набоя отдав, буду перенабиваться. Зараз 40 секунд. Ось, бачиш, у нас Алексей, он быў у Голландии ехал, пакуль мы размаўлялі апошні раз. Тут прайшло неколькі часу, ён уже под Парижем торчыць. У чалавека жыццё складаецца не то, што мы з тобою сядзім, тут я ў Беластоку, ты ў Гданьску. Скулім на жыццё сваё. Чалавек свет бачыць хоць. Так, чакай, я акуляры зняў, пакуль перанабіваюся, выціраю іх тут. Зараз. Мяне дрэчыла яшчэ сталая... Сталава гэтая пастаянная. Прыязджаеш, стаіш, а з таго боку такія ж стаіны. А пасунешся наперад, то ўсё. Ну, на большасці мапаў, канешне, гэта ўжо вырашылі, але ўсё роўна, канешне, такія баі здараюцца даволі часта. Да і, напэўна, ты заўважаеш, што я гуляю, і такія баі здараюцца. На табе. Не паспеў, прабач, хлопча. Так, у іх тут шмат танкаў. А як так? У іх усе пазіцыі, а лік пры гэтым 3-4. Чаму? А ну, 1, 2, 3, 4. І пры гэтым двое паехалі ўніз і здохлі. Так, наступны барабан, гэта будзе голда. Куды я натрапляю? Ось куды. Ось куды, там здохне хто. Хто гэта быў? Шарфацюр быў. Зразумела. Стаялава. Так, зразумеў. Я зразумеў усё. А калі гуляеш на фаше, напрыклад, адкідаў барабан. Вы што, ёлупа, охранелі зусім? Дзе броня? Яны у НЛД ўсе трапілі. Снайпер, бляха. Давай, панзер, ты танкуй. Тебе хп навалом. Так, я падсюль з'ехаў. Адзінае толькі як гэта зрабіць. Ось так. Ну. Гэта ён мяне забіў, калі што, вось адсюль. З цэнтра мапы. Ён патрапіў. Ну, так, это зразумела. І такое бывае. Тут же ж, напрыклад, маюць такія танкі, як ВЗ-111-5. Якія, ну, ніяк не стаяць на месцы. Ведаеш, трэба рухацца. Пры гэтым, пры ўсім, ты можаш пагуляць на суперкані, напрыклад. Той таксама не стаіць на месцы. Тое заўсёды рухаецца. Сярод эстэшак усе савецкія амаль што. Хер з 2 ты пастаіш на месцы, трэба рухацца. Што там яшчэ маецца? ЦС-ка. Тое самае.
Ну, да халеры танкаў, якія нават не даюць тебе пастаяць на месцы. Бо калі ты пастаеш на месцы, арта будзе караць. У іх зверху браніравання няма. І кожнае траплянне гэта 400 хп мінус. Таму трэба перамяшчацца, мяняць флангі, мяняць пазіцыі. А гармата усіх гэтых танкаў добра, таму пакуль мяняеш пазіцыю, трэба яшчэ і наносіш пашкоджанні. Карацей, усё больш-менш залежыць ад гульца. Так, бляха-муха. І куды мне падзецца? Я не хочу сюды ехаць. Холера ясная, бляха. Ой, не хочу сюды ехаць, але прыйдзецца і мальш. Нема куды. Калі сюды, то мяне высвецяць. І там гамон. Не ў сэнсе мяса гамон, кусок, кавалак. А мне гамон будзе. Давай. Ну что, где тут смелые, отважные, умелые, як там было у гэтых крымаўца? Канешне, у зямлю яно паляціць. Куды ж яшчэ? Ты пачакай, пакуль я тут перанаб'юся, я потым табе дашлю. 229. Ну что, подставляйся? Ага. Я аккурат перанаб'юся, калі ты з'едзеш вниз. Трохи больше. 319. А я нешта вожак не бачу, у тебе учора што-небудзь выходзіла ці не? Нешта не траплялася, хіба што не было нічога паглядзець смешнага. Смешнага дакладна не было даўно, я нешта ўжо стаміўся чакаць. Блядь, снова в землю. Не чапай мяне. Ты паскуда, бляха. Я тебе зараз буду чакаць, павер мне. Прыхварэў, не раблю амаль нічога. Я памятаю, што ты прыхварэў. Ты дасюль яшчэ хварэеш, ці што? Што там учапілася ў цябе, а? Што за ковід ты злавіў? Ты паглядзі на яго, як ён гуляе акуратна. Акуратіст, караціст. Звяртаўся за дапамогай ужо ці не? Менавіта ковід. Зразумела. Усё па класічнай схеме. Згубіў пахі, згубіў адчуванне смаку і все такое, ці больш-менш лайтова. Ты паглядзі на іх, не падстаўляецца, акуратнейшы. Ай! Ну такой солоденький быў, і не паляцела. Ну я так сам думаю, бо аднолькава адначасова з жонкай захварэлі. Лайтова. Ну гэта значыцца, што імунітэт працуе. Бляха, ось каб уяўляеце, каб я ЕС-100 зараз забраў на 1200 хп. Як бы гэта было прыемна. $568. Не благо. А вы што, не звярталіся за гэтым да лекараў? Можа, ёсць ужо нейкія прэпараты там, якія дапамогуць? Ой, усё. Лічы зламалі. Лічы зламалі, бо ўжо Мінатаўр застаўся адзін. Зараз мы яго таксама
Па. Не, я на выходных уже працую. Ну, я памятаю, что ты писал, что ты уже працуешь. Ты ніводня дня на хваробным не был. Нічога страшного. Як скажешь, твое здоровье. Адзінае толькі прыгадаю, вось я явно ўжо расказваў пра гэта, распавядаў. Ведаеш аб чым, што калісьці я вельмі люблю ровар, я сам сабе сабраў свой ровар, так, на старой алюмініевай гэтай раме. Калі жыць, то на хобі не шмат часу. Это зразумела. Карацей, вось, і на гэтым ровары доўга-доўга ездзіў. Падабалася неверагодна. Шосер такі спартыўны, усе справы. І аднойчы трапіў у ДТЗ. Мяне збілі на скрыжаванні на касманаўта ў горадзе, калі ведаеш, дзе-нібы. Вось. І нібы ўсё добра, чалавек паехаў ніякай справы крымінальнай. Оу. У сэнсе мяне засвяцілі. А хто, як, чаму? Вось. Ніякай справы крымінальнай, нічога такога не было. Вось. Усё лайтова, усё добра. А вось, адное толькі зашмат было пашкоджанняў там на нагах, як разумееш, калі ты перакульваешся праз машыну ляціш метраў 10, то ногі троху збіваюцца. Вось, але ўсё загоілася, ўсё нармалёва, усе гэтыя сінякі, пухліны, ўсё сышло. Толькі праз, дай бог памяці, 6, а можа і нават 7 гадоў і толькі з правым каленам пачаліся траблы. То бок у маё калена яно не можа быць у адной пазіцыі трывалы час. 1,5 гадзіны гэта максімум, потым яно пачынае ныць. Ян катаецца як машына проста. Казай, адкуль яго столькі моцы, бо ён малады яшчэ. Адкуль? Нармалёвае, здаровае харчаванне, узрост, усё да сумы, вось табе і моц, сілы і ўсё астатняе. Больш нічога не патрэбна гэтаму арганізму. Так што, вось такія хваробы бываюць. А што наконт ковіда, тут трэба быць акуратней, бо хвароба новая. Якія там будуць наследкі спадчына вось гэтай хваробы. Халера іх ведаем. Карацей, трэба быць уважлівым. Я да гэтага вяду. Я ж недавно выкладывал Монти Пайтона, жыццё Брайана, урывак, здаецца, смешны. Монти Пайтон, чаму? Монти Пайтон, не, я так не ўзгадаю, хто гэта. Магчыма, гэта хлопец, які мне не спадабаўся. Бо у мне не падабаецца адзіны гэты гумарыст, якога ты выкладаеш, я яго не гляджу. Ну, такі гумар спецыфічны. Не той, каб саманадзейны, але такі, ну, дзіцячы, я б казаў, не смешны мне. Бляха, ніхто. Упс, знішчылі. Там фільм. Давай я скончу бой, я пагляджу зараз. Я залезу на старонку твою і скажу, што за ён. Бо я пачаў, там быў апошні раз, калі я глядзеў яго, гэта быў 3 ці які там ролик з ім, то я 40 хвілінны хіба што, ці паўгадзінны быў ролик, я даглядзеў толькі вось 5-10 хвілінаў і надакучыла, я выключыў, і больш не ўключаў. Ой-ой-ой-ой-ой, кароў. Сюды хадзі. Хлопец пашкадаваў, што выехаў. Штосьці, мне падаецца, мне лепей ехаць у цэнтр. Не ведаю чаму. Так, пры гэтым наш Вікерс атрымоўвае па храпе.
Бум. Так. С центра мы обороним свою базу, коли что. 5, 4. Не, он з'едзе. Угу. Його хопіць уже хуткасці. Цікаво, ці цяжкі танки ворожай каманди яны паедуць на ахову сваёй базы. Ці яны паедуць нашу атакаваць. Так, Каро стаў на засвет, вось гэта дык нумар. Каро, што з табой не так? Ты ж добры танк. Ой-ой-ой-ой, за низко. Ну, я маю на увазі, што танк за низкий. Як оно трапило, а? Вы бачили? Холера ясная. Ну что это такое? Это подкрутка? Мяне заўважыў Wargaming, и мне стали подкручивать, ці што гэта? Быць не можа гэтага. Я не веру. Так. А ну выходь по одному. Так, 11-3. Ну я отсюда не зраблю нічога. Там є сот, і ён таксама не выйдзе, не падставіцца пакуль, чтобы у нас тут навала едзе. Татаро-монгольская, інакше не скажу. Поглядзіце толькі на мінімапу, колькі наших унізе. А ну сюды ходи, давай. Я звёўся, покажися. Сім салабі, махалай. Не, все. Яны з'ехали, поехали на оборону. Кинули все позиции, там устали там унизе, зараз будуть по сраках своих приймати на бою все, щоб їх кинуть. А тим часом наш один захоплює бази. Боже, тобі не соромно, Крамварон? Я вже не соромно йому. Так. Карацей, няхай там едзе сабе, зараз я табе падкажу, што гэта за гумарыст такі, якога перастаў глядзець. Дзе ты, мой вожык даражэнькі? О, слухай, трэба выйсці на Google, падказаць ім фічу адну. Гэта каб сярод каналаў, на якія ты падпісаны, можна было рабіць абранае. Так. Дзе ж гэты канцэрт? Райан Гудкейс. Во. 40 хвілін ролик быў, так. О, слухай, гэта было месяц таму ўжо. Дарэчы, вось памятаю, я пра яго падумаў. Так, калі у цябе было, чаму, не да чаму, я не пра гэта хацеў сказаць. Калісьці было там 2 ролики, ты выкладаў з ім. І мне спадабалася, бо яны былі кароткія, ну і неяк так на хі-хі-ха-ха прайшло, але калі было ў цябе там 20-хвілінная ці 30, а потым яшчэ 40-хвілінная, і такой, бля, я нешта стаміўся. Яго больш не будзе, бо больш стендапа няма? А ў сэнсе стендапу няма. Камісаранка перакладай. Ты глядзеў яго на апошні канцэрт? Ён выклаў у YouTube гадзіна 10, і колькі там было. Ну яго на стендапа няма. Ну класна, у яго там было, ну, шмат жартаў прыгожых. Мне вельмі спадабаўся. Адзін з іх, дарэчы. Мне больш спадабаўся, я не ведаю чаму, ну, але дурны жарт, ну. Але спадабаўся, калі ён кажа, што тыпу яшчэ засталося, каб у гатэлі быць, і да табе прыходзіць дзеўчына, і такая здымае маску, там морда вусатая. Што, папаўся?
Вообще это был пиздец. Бля, я катався, коли слухав. Я не пам'ятаю, це вчора, це позавчора, я викладав це. Мне падабаецца, што ў камісарынка гумар такі вельмі часта ён накіраваны менавіта на тваё, як гэта, не на ўражанне, а чакай, на воображэнне, карацей. Каб ты вось сабе уяўляў, на уяўленне твоё, во. Каб ты уяўляў сабе гэтую сітуацыю, ўсё праецыраваў, і такім чынам яшчэ смешней рабілася. У гэтым сэнсе, калі заходніх гумарыстаў глядзіш, яны ў асноўным такімі скетчамі працуюць, як, напрыклад, вось той стары дзед. Неблагі гумар, але вось жарты такія, не да анекдоты. У 2-3 сказы і ўсё. На гэтым жарт скончваецца. Ну там уявіце сабе такую сітуацыю, сюды прыехаў, туды прыехаў. Які ён там стаяў з гэтым. Перасмыкаючы, памятаеш вось гэтая сцэнка? Калі ты перасмыкаеш, я не хачу, каб мои слёзы падалі на яго. Нешта мяне пераклініло. Так, ну все, наши задамінавалі, хіба што яны не паедуць сюды. Трэба ўходзіць тут. Прабач, гралёчак. Давай, 140, давай, мы с тобой разом, мы одна команда. Памятайце гэта, мядзведзя гэтага, мы команда. Да, швендаюцца по нашай тэрыторыі, як у сябе в хаце. Не, там за чыгункой я не выеду. Ты его на себе вытягиваешь, не? Ось и все. Я мог бы просто вытягнуть на себе, я бы тебе допомог. Яшчэ раней. Так, тут Хсор едзе. Абла малайчына, Абла стаіць кантроліць. Хлопцы, Центуріон, ты што там робіш? Ён за будынінай гэтай, так? Ну, няхай. Так, мне падаецца, ось гэты хлопец у нас трохі заснуў. Стаміўся хлопец гуляць, надакучае. Ты где ты там? Бляха. Ага. Ну да. Зараз у сраку приедзе. Алтешка і мяне просто чпокне. Ёсць пытанне, давай. Страляй, як кажуць немцы. Ой, немцы, американцы. Иди в сраку, отшапися. Ось вы, бляха. Гэта было незаконна. Так нельга рабіць. Калі API вяртае customer unexpected value, карацей тое, чого там теоретично быць не можа, і яго бэкэнд апрацоўвае гэта не як нейкае value, а выдае памылку. Гэта праблема на бокі кастамера, не заўсёды трэба чытаць дакументацыю. Па-першае, калі у вас зашыта, што гэта павінен быць тып
тып дадзеных, не проста абы-які, а менавіта там можа быць boolean, integer і ўсё такое, тэкст, напрыклад, стринга, так, то вы павінны гэта аддаваць. Калі у вас ляціць нешта іншае, то гэта ваша віна. Калі вы аддаеце па дакументацыі то, што патрэбнае, у такім выпадку так, на ягоным баку можа быць віна, бо ён, мабыць, не так апрацоўвае тыя дадзеныя, якія да яго далятаюць. Вось. Карацей, там у дакументацыі, калі яна маецца, конечно, павінна быць указана гэта абавязкова. Што будзе? Што будзе, то бок, што павінен чакаць бэк з вашага боку? Ці гэта цэлае нейкае чысло, ці дробь нейкая, ці гэта будзе ўвогуле тэкст, ці нешта падобнае. Там вяртаецца стринга 0, і мы гэта аддаем гэтак жа, але ў дакументацыі гэта няма. Лоль. Так. Дык калі ў вас ёсць 0, так аддавайце 0. Просто зменіце код трошкі. Калі там па-любому у вас павінна ісці ад вас цэлае чысло, напрыклад, так, то аддавайце 0. Навошта няма значэння застаўляць. Ну і прасцей будзе дакументацыю паправіць, мяркую. Так. Гэта трэба зрабіць у першую чаргу. Ну, гэта з майго боку менеджерскага так выглядае. Гэта каб абараніць ваш бок. Трэба дакументацыю змяніць такім чынам, каб усё было зразумела. І я разумею, што вельмі часта гэта мінаюць і дакументацыю створваюць такім чынам, што дзесьці забываюцца на гэта ці не прадугледжваюць, але вось такія выпадкі яны кажуць, што ўсё ж такі трэба удакладняць пастаянна. Ніякай памылкі няма? Ну, усё залежыць ад кантэксту. Тут ужо вам вырашаць, ці вашым PM, ці табе тут. На месцы ўсё ж башні. У мяне была праблема такая падобная, што нам ад дэвайса аднаго прылятала, а там ніяк гэта не змяніць, таму што іх стандарт ідзе. Вось, і прылятала не тое, што мы чакалі, вельмі часта. І там такія лічбы былі, божухна, там ўсё крашылася. Асабліва на мабілке, калі гэта там трэба ўсё наладжваць, каб яна збірала гэтую старонку табе цалкам, калі у працэсе кампіляцыі гэтай старонкі ўзнікае памылка, то ўся старонка рушыцца, карацей. Я пра гэтую праблему ведаю вельмі шмат. Я гэтага наеўся лайна вялікай ложкай. Разумееш? Мяне гэтая праблема, яна пераследавала, я не спіжу, калі скажу, што паўгады. Бо вельмі шмат дадзеных было, якія мы аддавалі, якія да нас прыляталі, карацей. Гэта была, канечне, катастрофа. Так, ці ёсць сэнс стаяць тут і глядзець на хлопцаў, якія там будуць ездзіць? Слухайце, можна даць блайнд, вось тут іх музеем. Ага. Ябр наш на пазіцыі, тут 140. Значыцца, іх на ЛТ, магчыма, вось тут і стаіць. Праляцела. Так. Наша ЛТ, она не поехала на зелень, тому мы застанемся тут. Кто так пел? Алиса хіба что так пела, так? Адзінае, на чым бы я раю табе застанавіцца, гэта тое, на што сапраўды трэба дакументацыю правіць. Дадаваць дэталі, ўсё астатняе, вось гэта асноўнае. Ўсё астатняе потым з цягам часу разбяроцеся. ТВП стаіць, сумуе, там Вікерс з аб'ектам. Можа да Вікерса пад'ехаць, хаця не, кепская ідэя. Ладно, не трапляем, нічого. Класно.
Паспрабуем тут кагосьці выцаліць. Калі нехта і падставіцца, то дадзім трошку шкоды. Слухайце, а тым часам ужо 12:37. Мы ўжо праз 20 хвілінак скончым. Так, 113. О, давай, яны зараз будуць разам з 277 выходзіць тут. Так, я готовы, чакаю, давайте, хлопцы. Толькі прашу вас, праз 25 секунд кожны па асобку і ніколі разам. Зразумела? Чулі мяне? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну не паляцела ж. Паскудства гэткае. ТВП приехал до меня в гости. О. Ой, 278, ну ёпрасоте. Ну что это за пошкоджения такие? Так. Нічого, ми його просто заєбем тут. Так, він сховався за стіною, добре. Де ж він там ходить? О, не, вот такую... такий капелюш я не траплю, мне падаецца. Асабліва, калі так перамяшчаецца ён. Ну, вось так вось. Трапіць трапіў, прабіць не прабіў. Пайду падсілкуюся, а там ітну хутка. Канешне, ідзі. Дзякуй, што зайшоў. Поспехаў. Уже хутка скончыла. Уже хутка скончыцца ўсё тут. І так няблага атрымалася. Так, іса павінны з'ядаць, бо ён не жывы там. Так, а тым часам я поеду все ж таки на правый фланг разом со 102. Там я объект маецца 140. Може удастся прибіццё ему повесить нейкае. У ебр засвяціўся, значыцца ён не ў пазіцыі, ён не будзе чакаць мяне вось з простых мызы. Шух. Чеша по полях, а? Так, СТ-2 проехал. Викерс яшчэ ссыцца. Викерс не едет. Хвалюется, что его забьют. Даже разумею, что СТ-2 проехал, но... Все зараз будут тут стоять, чекать на нас. Вікерс, дай світло, а? Цікаво, ці 140 переможе, ці СТ-2 переможе. Ну, повинен... Да, кому ти дякуєш, я нічого не зробив. Ну, огляду у меня нема, коли что. При этом я уже засветился.
Значится, нехто тут будет стоять. Ну, Викерс, давай. СТ-2, давай. Блять, авто стреляла, СТ-2 не стрелял. Ну и такое бывает. Вау. Рельеф. Собака. Не поспел стрелять. Ай-яй-яй. Не хочу доглядать. Лепі на МБТ погулять. Зараз на МБТ, потім вернемся на ФВ, і гэта будзе апошні бой, калі што. Акурат яшчэ і гэтыя рэзервы скончыліся. Так што на сёння хопіць. Десятки. Ай-яй-яй-яй. Цікаво, ці ехаць улева? Хутчэй за ўсё не, бо я справа стою. Аккурат на крайчику. Значится, поедем уперед. Шападак. Ты откуль таки шот не приехал, а? ЦЦшка. Оттиснулася тут до нас. Да как тебе черти драли, собака ты бешеная. Я готовий не трапив його, ну. Кусенць. Хто тут повинен бути? Блять. Не летит. Что ты хочешь, Раби? Оно не летит. Ні, тут два танки не повинні вистоять, слухайте. Один. Блять, я гэты дамы усе пераламаў, просто, бляха. З 4 стрэлаў 3 трапляння ў 3 дамы, ну,
Халера вас бяры. Паскудство нейкае. Так. Падаецца, можна сюды праехаць. Галоўнае толькі, каб ФВХ мяне не шотнула, якая там стаіць. Першы Центуріон. О, гляньте, а у меня Шкода 1, 2, 3, 4. А, як вам? Магія лічб. Нехто там стоїть. Курва, ён мне праз каток. Яшчэ і рухавік пашкодзіў. Каб цябе чэрці дралі. Бом, куда ты едешь, Ксорт? Карацей, апошні барабан. Без рухавіка я нічога не змогу. Everybody out. Так, апошні бой. Апошні бой, кажу, отдай. На ФВСі. Ой, не падабаецца, не хочу ехаць налево, але трэба. Іншай магчымасці ніякай-то няма. Поедешь на замок, там галаву раскідаюць ушчэнт. Поедешь сюды з пазіцыйкі, з пазіцыяніраванні, з пазіцыяў пагуляць. Там таксама нічого не атрымаецца, трэба чакаць іх тут будзе. Адразу становіцца сюды, ну гатово, сюр нейкі. Так нельга робіць. Налево поехали. Позіцыя не найлепшая, не люблю там сядзець у кнызах гэтых, але на гэтай мапе з гэтым танкам да нічога больш не зробіш. Так, ЛТ нема, што па СТ, хто ў іх застаецца? Шарфуцер ёсць, Паттон ёсць, Type 63 ёсць, Пантера 44 ёсць. Ужо Леопард стаіць. Заебись, пытанняў няма, просто... Усе трапілі, усе пашкодзілі, бляха. Пры гэтым я ў рэльефе знаходжуся. Калі што. Ахуенна. Паглядзіце, а вось гэта іх нічога не засмучвае, яны проста сталі на базе. У траіх прычым, і Т-95 там жа ж. Боже, памятаеце гэта, якія кончаны. Гэта вось пра гэтых траіх, калі што. О, прывітанне. І адразу да пабачэння, мне так падаецца. 260. Хотите там, тыя, хто стаяць на баскі, то не жадаеце трошку дапамагчы?
Откидайся, я тебя молю. Та йди tu в сраку. Я сёння ніводнага разу, каб аранжавае прабіць, не прабіў. Разумееце? Колькі б не кідаў сёння ў аранжавую зону, ніколі не прабіваў. Ай, карацей. Да якое стада? Хто там ные? Што нейкая калейка. Правильно они ўсё робяць. Цяжкія танкі павінны быць там, а ПТшкі тут. А 140 не павінен сидіць на базе, калі што разам 195. Добра. Добра, на гэтым на сённяшні дзень не скончым. Нягледзячы на тое, што гаўно бой. Я на сёння нагуляўся. Сёння быў, на жаль, неправда. Было 3 баі, дакладна, добрых баі, але выкладаць з іх я буду толькі адзін і на 11к асобна. Потым знайду, выражу, вось, і выкладу на канал, каб маглі паглядзець, трохі паперажываць. А можа не паперажываць, хто вас ведае ва ўсялякім выпадку. Дзякуй вам вялікі за прагляд, за вашыя падабайкі, падпіскі і ўсё астатняе. Як заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Хуценька, мне падаецца, уже пераможам. Перамога блізкая, кажуць. Да пабачэння. Заўтра ў нас будзе стрым, яшчэ не ведаю які, бо ВРВ зліваецца з SnowRunner, але я нешта прыдумаю. А пакуль.